Прывітанне, шановнае спадарства. З вами Мікіта Моніч, мінчук, што жыве ў Мадрыдзе. Жыву тут ужо больш за 3 гады. Ну і як і тысячы беларусаў у эміграцыі, паступова праходжу па лесвіцы абжывання новай прасторы. Дакументы, мова, праца, жытло, бацькоўскі чат у школе дзіцёнка, новы асяродак знаёмых. Часам гэта весела, часам трывожна ды тужліва. І таму вельмі важна шукаць тое, што падтрымлівае. Тут, канешне, моцна дапамагае інтэрнэт ды соцсеткі, магчымасць бачыць і чуць блізкіх праз відэа, магчымасць сачыць за навінамі з Беларусі, чытаць кніжкі, глядзець YouTube. Увогуле, праз гэта сувязь з роднай старонкай вытанчаецца не так хутка, а часам нават мацуецца. Я магу адказна сведчыць, што за апошнія 3 гады мая беларуская мова палепшылася. Але нягледзячы на ўсе гэтыя лічбавыя магчымасці нашага часу, мы-то самі ўсё яшчэ аналагавыя. І таму мне падаецца так важна шукаць месцы сілы, прадметы, з'явы, якія дазваляюць адчуць сябе бліжэй дадому. Напрыклад, гэта можа быць прырода, расліны. Вось у Мадрыдзе ёсць парк Эдель-Уэште, заходні парк. У горадзе ўвогуле шмат паркаў, толькі буйных 34 штукі, а агульная колькасць ввогуле сягае за 200. І, дарэчы, гэта адна з тых рэчаў, чым Мадрыд мне нагадвае Менск. Ансамблівасць забудовы пачынаецца на літру М, ну і зялёны. Дык вось, у заходнім парку ўздоўж ручая ёсць такая зона, дзе высаджаныя расліны з розных частак свету. Тут ёсць дрэва гінка, вялікая, разгалінаваная, ёсць моцныя паўночнаамерыканскія бярозы, язмін, бамбук. Але калі занурыцца глыбей, то можна сустрэць значна больш звыклыя нам бярозкі і бэс. Натуральна месца, каб прыходзіць, ведаеце, і настальгіраваць. Але не як Ясенін, а як Вайцюшкевіч пеў. Золак ахутаны туманам, далягляды у барвах бэзу. Ну, толькі бэз зараз ужо не цвіце, але мы ж ведаем, што ён цвёў і будзе цвесці, як чабор, што пахне вечна. А яшчэ ў гэтым парку адбываліся самыя напружаныя эпізоды бітвы за Мадрыд падчас грамадзянскай вайны. Ад тых часоў захавалася частка фартыфікацыі, узведзеных франкістамі. І ведаеце, дзіўна бачыць гэтыя бетонныя канструкцыі тут, пасярод мірнага дагледжанага парку. Але сам іх від мне асабіста нагадвае дзяцінства. Бо ў ім шмат у каго быў лес. Ну, побач з лецішчам ці вёскай бабулі з дзядуляй. А ў гэтым лесе было што? Правильно, дзот, дзе было так клёва лазіць з сябрамі. Яно жывое. Разумею, што ў кагосьці замест дзоту была іржавая вадакачка ці заброшаны кароўнік, але было гэтае спецыяльнае вусцішнае месца. Напішыце, дарэчы, у каментарах, а у вас што гэта было за месца? Другі добры варыянт адчуць сябе быццам дома – гэта ежа. І беларускіх кавярняў ці рэстарацыі ў Мадрыдзе мы не знайшлі. Таму субстытутамі айчыннай кухні у нас ёсць украінскія кавярні, а часам грузінскія рэстарацыі ці польскія пірогі. І вось жа нацыя 21 стагоддзя. Беларускай кавярні ў Мадрыдзе няма, а каворкінг і магуру ёсць. Для мяне гэта калісьці сталася неверагодным адкрыццём, а пазней і магуру стаўся месцам, дзе былі запісаныя шмат якія эпізоды каля культуры. Менавіта там адбываюцца якісь імпрэзы ці сустрэчы, калі яны маюць дачыненне да Беларусі. Вось, напрыклад, размова са Змітром Лукашуком, з якім мы пасля асабіста паразмаўлялі ў адным з папярэдніх эпізодаў тут ужо на новым канале. Калі не глядзелі, спасылачка зараз з'явіцца. Сама ж назва імагуру асабіста для мяне гэта першы судотык з прасунутым лічбава-айцішным светам. Нават слова «каворкінг» я, здаецца, упершыню пачуў у дачыненні да менскага імагуру на Фабрыцыуса. І менавіта там адбываўся тэдыкс Няміга, ці не першы мой публічны выступ, які апынуўся на YouTube. Так вот, когда вам хорошо, вообще не нужно смотреть на искусство. Эти моменты редки.
Тады, дзякуючы таму TEDx, я пазнаёміўся з вялікай колькасцю класных, выбітных беларусак ды беларусаў, з якімі пасля паўдзельнічаў у шэрагу розных праектаў. Нават папрацаваў настаўнікам мастацтва ў прыватнай школе. І як жа цікава, што нітачкі ўсіх гэтых фантастычных падзеяў, калі пачаць распутваць клубок памяці, прывядуць у Імагуру, сюды. Ya. Es que es como el último día de clase de que la niña se pira. Ya. Claro, y ya está, ¿sabes? Y ya está, ya. Pero pues vale, pues nada, voy a seguir. Але галоўны асяродак дарослага чалавека і асноўная ягоная сфера існавання – гэта, на мой погляд, ўсё ж работа. У маім выпадку музей творы мастацтва. З гэтым буду шчыры, у Мадрыдзе не вельмі проста. Не, канешне, тут неверагодна багатыя музеі, але вось з беларускім мастацтвам ніякавата. Проста музей Прада, дурненечкі, яшчэ не зразумеў велічнасць мае Данцага. А ведаеце, сам Данцаг адгукаўся ад Прада, а Прада вельмі ўражана. Так, музей Прада не з'яўляецца музеем усяго, і нават ганарыцца гэтым. Збор мае 3 магутныя галіны. Італьянскі збор, ну то бок мастацтва перш за ўсё венецыянцаў, нідэрландскі жывапіс ад часоў Ванейка праз Босха да Рубенса, ну і малодшых Брейгеляў, і, зразумела, іспанскі жывапіс ад 12 стагоддзя і да пачатку 20-га. Ёсць яшчэ, канешне, калекцыя антычных мармураў, унікальны збор каштоўнага посаду з горнага крышталю і, увага, адзін рыцар-сармат. Так, яго менавіта мы і пойдзем глядзець, адна толькі справа. Прада – гэта ці не апошні вялікі музей, які не дазваляе здымаць у сабе не толькі відэа, але і фота, таму прыйдзецца рабіць гэта патаемна. Але на таго варта. У выпадку маім для тэмы эпізоду, а ў вашым выпадку, канешне ж, варта наведаць гэты музей жыўцом. Калі гэта будзе зроблена яшчэ і ў маёй кампаніі, увогуле буду надзвычай рады. Гэты рэдкі госць з Рэчы Паспалітай абодвух народаў выяўлены на велізарным палатне мастака 17 стагоддзя Барталамея Штробеля-малодшага. Называецца яно «Абезгалоўванне святога Іанна Крысціцеля і банкет Ірад», а само палатно яшчэ даўжэй, чым ягоная назва – 9,5 метраў. Чаго толькі там няма. Пазбаўленая галавы цела Хрысціцеля, Саламея з аголенымі грудзямі і галавой Яна на талерцы. Смешны сабачка, што так спадабаўся Юлі Лейдзік, калі мы наведвалі разам музей. Вялікае свята са шматлікімі стравамі, тыпажамі, партрэтамі, касцюмамі і гэтак далей. Ну і зрэшты, чарга з'яснавяльможных наведвальнікаў, то бок гасцей з іншаземных абласцей. Адзін апрануты быццам бы фламандзец. Адзін быццам бы ў касцюме кота, француз, што ли. Адзін поўным латным даспеху і зрэшты наш сармат. У футры леапарда да зямлі. Бо па неймінгу Рэч Паспаліта, канешне, касплеіла Вест-Кост, старажытна-рымскую рэспубліку. Але стылістычна яе эліты глядзелі на Іст-Кост, Асманскую рэспубліку, то бок якую ж рэспубліку, імперыю, і што кантралявала былы Канстантынополь. Таму, як казалі сапраўдныя пацаны з сейма, леапёрда, шоўка ды фазаніх пёраў зашмат не бывае. Адкуль жа гэты сармат з'явіўся на палатне ў Прада? Ну, проста аўтар, Штробель, нарадзіўся ва Ўроцлаве, а памёр у Торуне.
Каля 1610 года ён пасяліўся ў Празе, каб быць недалёка ад двара Рудольфа II. Пасля быў мастаком эрцгерцага Карла Аўстрыйскага, пераехаў у Гданьск, працаваў ва ўсходняй Прусіі ды ў Літве. Ну і ўвогуле, сярэдзіны 18 стагоддзя вось гэты твор, велізарны пра хрысціцеля, фіксуецца як частка калекцыі Ізабелы Фарнеза, каралевы і жонкі першага Бурбона на троне Іспаніі. Наколькі я зразумеў, у тыя часы ён месціўся у сталовым пакоі адной з каралеўскіх рэзідэнцыяў пад Мадрыдам, то бок пад ім натуральна елі. Ну а зараз ён вісіць у калідоры паміж венецыянскім рэнесансам і заламі Веласкеса. Акурат насупраць ліфтаў. Чуў, што з-за сваіх конскіх памераў ён проста нармалёва не лезе ні ў адно сховішча ў музеі, а вось на гэтай сцяне як быццам бы пад яе рабілі. І кожны раз, калі я збіраюся паказваць сваім гасцям вялікую галерэю Прада ці завы іспанскага залатога веку, я выходжу з ліфта, і мы пасміхаемся з гэтым сарматам адзін аднаму. Для мяне ён, ведаеце, ролевая мадэль. І не сваёй шляхетнасцю, божа упасі, ці марамі аб старажытным паходжанні. Нет, конечно. А тым, што паўсюль і заўсёды знойдзе сваё месца. Нават у Прада, дзе, здаецца, увогуле не павінен быць. Таму, шаноўнае спадарства, шукайма сваё месца і тое, што можа падтрымліваць цягам пошукаў. У Беларусі ці за яе межамі. Беражыце сабе, спажывайце мастацтва. І памятайце, калі ўбачыце чалавека, апранутага ў леапарда, больш не кажыце, што гэта пошла. Кажыце, як шляхетна. З вами быў Мікіта Моніч. Пока-пока. Навошта ты прыйшоў да духаў старой вайны, спадарожнік?